У краме, дарэчы, што знаходзіцца на першым паверсе гандлёвага цэнтру сілуэт, можна знайсці цішоткі з пагоняй, вышымайкі і вышыванкі. Акрамя гэтага ёсць тут і свае адмысловыя навінкі. Вось такія цішотачкі Беларусь перадусім на ўсе памеры мужчынскія і жаночыя. І з гербом паўстання Касыся Каліновска 1863. Назву для крамы сям'я Макей прыдумала, перабіраючы розныя беларускія словы. Ось бачыце, такія цудоўныя, дарэчы. Ёсць «Жыве Беларусь». Яны ў два колеры. У бліжэйшых планах цішоткі і байкі пад назвай «Дарэчы, беларус» з выявамі вядомых ва ўсім свеце нашых суайчыннікаў. Адкрыю такі першы вялікага беларуса, гэта менавіта Барыс Кіт, які і цяпер жыве, яму 107 гадоў, і не вельмі многія беларусы ведаюць, што гэта папросту таксама наш выбітны земляк. Беларуская мова не толькі не замінае бізнэсоўцам весці справу, але і надае ёй дадатковы сэнс. Людзі насамрэч хочуць размаўляць і прыходзяць у краму на беларускай мове. Ім вельмі прыемна, што можна празмаўляць так па-сяброўскі на мове бацькоў нашых. Таму і прынцып нашай крамы, што мы хацелі бы, каб мы былі, напрыклад, сынам, праваднікамі беларушчыны. Пачынаем мы з маленькага, з нашай крамы.